У апошні час гэта адбывалася, што вось нік не шмат у Мінску было канцэртаў, но каляды мы заўсёды хоць як-небудзь пралезем. Хоць як-небудзь сарганізуемся і заўсёды ўсё ж такі святкавалі, рабілі і палац збірае сяброў на свята Божага нараджэння. Цяпер вось калядныя фэсты ўжо ідуць, які год запар. Таму што калядныя песні для нас яны такія, ты яны не для нас. Для ўсіх беларусаў вот неяк чакаецца і ўсё. І яны такія, там столькі тэматыкі усякай усялякай. Вось будзе такі мікракалядны блок, яго пакуль яшчэ цяжка танчыць. Ну я потым падкажу, як гэта было прабіць самаслушна.